Бляшанкі. Сёння мы маем так званыя складаныя планкі для аздаблення фасадаў. Гэта планка злучэння, гэта вонкавы кут і унутраны кут. У адрозненне ад звычайных кутоў плоскіх, гэта дазваляе нам мець нябачнае мацаванне. Як гэта працуе? Мацуемся сюды да фасаду і сюды, так? Потым закидываем сюды наше аздабленне. В дадзеным выпадку гэта блокхаус металічны. Так, і гэткім чынам мы маем вось такую роўную паверхню без мацаванняў. Гэтыя планкі бываюць у двух варыянтах. Звычайна мы робім так. То бок, вось гэта у нас аб'ёмны кут. Уявім сабе, што тут у нас фасад, і вось гэтая частка, яна выступае ад фасаду. Так, а яшчэ можна зрабіць, калі плоскія. Вось. Гэтая частка будзе ісці па фасадзе. То бок, неяк так. Далей будзе фота, якое нам даслаў замоўца з нашымі дэталькамі. Ну, вось такія штукі мы робім. Дзякуй.